Припинок. Аўтобусны парк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 19. Прыпынак. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Прыпынак. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кіеўская. Прыпынак. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Бярозаўка. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дает ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Прыпынак. Бярозаўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Радужная. Прыпынак. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новосельская. Прыпынак. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чырвонагвардзейская. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Водоканал. Прыпынак. Водоканал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтабаза сувязі. Прыпынак. Аўтабаза сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Чарнянская. Прыпынак. Вуліца Чарнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абсерваторыя. Прыпынак. Абсерваторыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Осипенки. Прыпынак. Осипенки. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Добрая. Прыпынак. Добрая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гарадская бальніца нумар 1. Прыпынак. Гарадская бальніца нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак.
Прыгарадны вакзал. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Прыгарадны вакзал. Канцавы прыпынак.